Добрый дзень, паважаныя сябры! Вас вітае філіял Веткаўскага музея. І сёння ў нас апошні майстар-клас перад гуканнем вясны, які прысвечаны карагодным спевам. А дапамагаць нам вучыць карагодныя спевы будзе, як і заўсёды, Наталья Кадзетава, сябра нашага музея і прадстаўнік краязнаўчага таварыства «Талакам». Добрый дзень, Маша. Добрый дзень. Наталья, распавядзіце нам, у чым адрозненне карагодных спеваў ад тых, што мы ўжо вучылі, напрыклад, заклічак або масляных песень? Ну, адрозніванне невялічкае. Па-першае, гэтыя спевы абавязкова спяваюцца разам з рухам, то бок у карагодзе, у карагодах. Карагоды бываюць розныя, але іх аб'ядноўвае тое, што яны адпавядаюць крокаваму рытму. То бок, калі вы рухаецесь, то і карагод можна спяваць разам з рухам. Наталья, якія мы будзем сёння песні пець? Канешне, карагодныя. Канешне. Але спачатку я прапаную яшчэ небольшенькі кавалачак нашай разміначкі. Вось. Ну, паветрам дыхаць мы ўжо все ўмеем, канешне, так? Але ёсць адна маленькая праблема. Вы ведаеце, якая? Якая? Не ведаю. Калі спяваюць народныя спевы, цяжка бывае разабраць, што ж за словы ў гэтых спевах. Да, гэта так. Гэта так. І я прапаную маленечкае практыкаванне, якое нам дапаможа. Спачатку мы пойдзем з вами на трактарны завод. І будзем рабіць так. Як маленькія дзеткі. Як маленькія дзеткі, канешне, канешне. А цяпер трошкі зменім. І далучым да гэтага наш язык і нашы зубы. Добра. У тебе атрымоўваецца, Маша, добра. Я ўжо на трактарным заводзе. Ужо на трактарным заводзе. Вось. І яшчэ я прапаную абавязкова, калі вы робіце распеўку, не рабіце яе маленечкай. Яна павінна быць 40 хвілін, можна болей, лепей не меней. І далучаць да гэтага скарагаворкі рознага тыпу, якія на ўсялякія буквы Ш, Т, Д, то бок нават тык-дык-тык-дык-тык-дык, гэта ўжо будзе лепш, ніж нічога. Надо рот свой, да, разрабатывать. Каб рот і каб шчокі ўнутры былі ў тонусе, каб не было такога, як бы ўсё аплыло. Канешне, за адзін майстар-клас мы не ўхопім усе карагоды, якія ёсць у нашай Гомельшчыне. Але я падрыхтавала некалькі тыпавых карагодаў з розных часцін нашай Гомельшчыны. То бок з вёскі Залессе Чачэрскага раёна, з вёскі Новае Палессе Лельчыцкага раёна і з вёскі Казлы Ельскага раёна. Першымі карагодамі, якія мы будзем вывучаць, гэта карагоды вёскі Залесся Чачэрскага раёна. Яны цікавы тым, што на адзін маціў спяваецца некалькі карагодаў. То бок адзіны рытмічны малюнак на некалькі карагодаў. Не на ўсе, але ж на некалькі. Гэта бывае у дзеякіх вёсках. Мы сустракалі, што некалькі карагодаў, некалькі спеваў, як нібыта рытмічны малюнак для цэлай вёскі. Адзін на ўсе песні. Вось. То бок можна по матывах і вёску пазнаць. Так, так, ёсць і такое, ёсць. Фалькларысты з багатым стажам, яны па матывах адразу разумеюць, з якога гэта рэгіёну і нават з якой вёскі. Добра, давайте, Наталья, пачнем. Давайте. Мы будзем па слупочку буквально, так? Таму што там сэнс доўгі, у дзеякіх не дужа, але
як то кажуть, ад всех і до вечора один і карагод може бути. Карагод велик, а вулиця й мала, войлевое люли, а вулиця мала. Як ви зауважили, у гэты карагод можна ісці. Таму я прапаную не просто сядзець на месте, а нібыта ісці на месте. Як бы то слева, право, лево, право. Долучайся за мной, Маша. Давайте. Карагод велик, а вулиця мала, войлевое люли, а вулиця мала. Карагод велик, а вулиця мала, войлевое люли, а вулиця мала. Добра, Маша, ўсё злавіла. Усё добра. Вось з гэтай жа вёскі наступны карагод, які распавядае о мікра і макракосме, нібыта дзяўчына цэлы сусвет у сябе вабрала. Вось. І мы таксама можам пачуць, як адзіны слупочак цераз мора ішоў, дай брат сястрэцаю, войлевое люли, дай брат сястрэцаю. Долучайся, Маша. Цераз мора ішоў, дай брат сястрыцаю, войлевое люли, дай брат сястрыцаю. Да, мотив однольковый. Аднолькавы, нічым не адрозніцца. І ёсць яшчэ некалькі карагодаў, якія са сходным матывам. Наступныя карагоды, якія я вам прапаную, з Лельчыцкага раёна, вёскі Новае Палессе. Яны не такія аднаманерныя, як тыя, што мы спявалі Чачэрскага раёна. Яны маюць і розны характар, і розны сэнс у гэтых карагодах ёсць. Але ж хачу дадаць, што гэтага рэгіёна спевы вельмі цікавыя, таму што там говор асаблівы, таму што там у некаторых словах і зменьваецца на у, і трэба уважліва слухаць, каб нешта не прапусціць з гэтага. Вось, мы буквально па слупочку з кожнага карагода возьмем, каб вы ашчуцілі смак і асалоду гэтага. Колом леда калена, колом лена калена, там бабочка ходила, там бабочка ходила. Як ви зауважили, тут есть два галасы. Ён поліфанічны. Але мы возьмем адзіны, каб атрымаць для сябе рытмічны малюнак. І таму павольна, дужа. Колом лена калена, колом лена калена, там бабочка ходила, там бабочка ходила. Ах, пригожа. Пригожа. І, як ви зауважили, ми не заўсёды адстрайваемся. Час ад часу атрымоўваюцца некія такі красивенныя поліфанічныя штукі за конт галасавых адрозванні. І такія нібыта секундачкі, такія маленькія, вялікія, гэта асаблівасці менавіта народнага спеву.
Вось. Наступны карагод пра нашу карміліцу, паіліцу, пра канапелюшку. Раней канапелюшка гэта была і яе елі, і масла з яе рабілі, і вяроўкі, і карабельныя канаты, і адзенне, і бінты, таму што не патрэбна было стэрылізаваць. Там былі дуже добрыя ўласцівасці гэтай расліны, служылі чалавеку. Таму, бачце, і тут і нават карагод пра канапелюшку. Давайте послухаем. Давайте. Посею я канапелюшку на широкой граде. Войле люшки на широкой граде. Вось такі карагод. Вясёлый такі, да? Вясёлый, спрытненька пабеглі. Не, можна, канешне, хутчэй. Але звычайна хадзілі не па падлозе, хадзілі у лесе, на якойсь горке. Таму буеракі, вот тое, што пад ногі блытаецца, каб не падаць, ніхто не спяшаўся. Павольна, атрымоўваючы асалоду ад свайго руху і ад таго, як гэта супадае са спевам. Таму павольна яшчэ раз, каб усе запамяталі гэты рытмічны малюнак разам за мной. Добра? Посею я канапелюшку на широкой граде. Войле люшки на широкой граде. Там таксама ёсць другі голас, але гэта будзе спецыйна для тых, хто будзе прыходзіць на нашыя спевкі. Там мы будзем развышваць. Вось. І трэці рэгіён, таксама нават магічны нейкі спеў, магічны распеў вёскі Казлы Ельскага раёна. Іх амаль усе спевы такія дуже цікавыя хады маюць, меладычныя. Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, соловейко співає, соловейко співає. Ось такі карагод. Для таго, каб лепш запамятаць гэты рытмічны малюнак, я прапаную скарыстацца нашымі далонямі. І нават не толькі далонямі, а мы працягваем нібыта ісці. Щось у лесе гукає, щось у лесе гукає, соловейко співає, соловейко співай. Да, ну... Дапамагай, Маша, дапамагай. Давайте. У 4 далоні лепш атрымаецца. Давайте. Щось у лесе гукає, щось у лесе гукає, соловейко співає, соловейко співай. Ну, Наталя, з першого разу у мене не атрымоўваецца. Таму буду вучыцца на спевках, і вы таксама, мабыць, прыйдзеце. Буду вучыць вот гэты рытмічны рызмалюнак, да? Добра, будзем разам развучваць. Да, давайте. На гэтым на сёння вывучэнне карагодаў скончанае. Але у гуканні весны ёсць яшчэ гульні, якія абавязкова спяваюцца. І гэта ўсё вы можаце вывучыць, калі прыйдзеце да нас на спевкі. А таксама далучайцеся да нас у сацыяльных сетках, сачыце за нашымі мерапрыемствамі, майстар-класамі і таксама Спявайце самі, спявайце разам з намі!